Доброй раніцы, сябры, сёння ўторак, вы на канале Відзіка, у мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы нашу справу. Дзякуй. Галоўны скандал тыдня па Helldivers 2 апошнія пару дзён толькі абрастаў новымі падрабязнасцямі і, падаецца, выйшаў да лагічнага завяршэння. Давайте успомнім, з чаго ўсё пачалося і даведаемся, чым нарэшце скончылася. Нядаўна Sony абвясціла, што неўзабаве для гульні абавязкова спатрэбіцца стварыць аккаунт у PlayStation Network. Усё гэта вылілася ў такое пекла, што ад яго спрабавалі адгарадзіцца і распрацоўшчыкі Helldivers 2 і нават іншыя студыі Sony. Arrowhead, распрацоўшчык праекта, аб'явіў, што знаходзіцца на баку гульцоў. Helldivers 2 знялі з продажу ў Steam аж у 177 краінах па ўсёй бачнасці ў тых, дзе паслугі PlayStation Network фармальна недаступныя. Сярод іх і Беларусь, Казахстан і іншыя. Ходзіць версія, што гульню знялі з продажу не Sony, а Valve. Маўляў, такім чынам стваральнікі Steam абараняюць сябе ад імаверных судовых позваў. Агулам можна зрабіць аккаунт PSN з любога рэгіёна, але афіцыйна за абыход абмежаванняў можна атрымаць бан ад Sony. Іншыя карыстальнікі паведамляюць, што ім ухваляюць вяртанне сродкаў за Helldivers 2, нават калі яны найгралі дзесяткі гадзін і знаходзяцца ў краіне, дзе PSN афіцыйна даступны. Але пакуль што гэта не масавая гісторыя, шмат каму ў рэфандзе адмовілі. Студыя Sucker Punch на усялякі выпадак ад кіпішу запэўніла, што ў ПК-версіі Ghost of Tsushima аккаунт PSN спатрэбіцца толькі калі вы жадаеце гуляць у мультыплеерны рэжым Legends. Ну і мець доступ да оверлея PlayStation, але адзіночную кампанію можна запускаць без прывязкі аккаунта да PSN. У некаторых рэгіёнах асаблівыя патрабаванні да стварэння аккаунтаў. Напрыклад, у Великабрытаніі неабходна пацвердзіць узрост, падаўшы нумар тэлефона, сфотаграфаваўшы дакументы або зрабіўшы сканіраванне асобы. Улічваючы гісторыю уцечак і ўзломаў Sony, частка карыстальнікаў асцергаецца, што гэтыя даныя могуць патрапіць у рукі ашуканцаў. Кіраўнік Arrowhead Studios Йохан Пайлстэд зноў заявіў, што распрацоўшчыкі вядуць перамовы з Sony аб сітуацыі, асабліва аб краінах, дзе PSN фармальна недаступны. Ён пацвярджае, што рашэнне аб абавязковых аккаунтах зыходзіць ад Sony, але ўсё-такі бярэ частку віны на сябе. За паўгады да рэліза Arrowhead ведала, што пакупнікам Helldivers 2 спатрэбіцца аккаунт. Тады ён прыняў рашэнне адключыць абавязковую сувязь аккаунтаў на час выхада гульні, але не пераправерыў, што геймеры выразна і ясна ведаюць аккаунт, ім усё роўна спатрэбіцца ў будучыні. Статыстыка SteamDB дае зразумець, што больш за 260 тысяч негатыўных водгукаў былі апублікаваны якраз пасля таго, як стала вядома аб новым патрабаванні. За 4-5 мая не зафіксавалі ніводнага станоўчага водгуку. І вось навала, якую зладзілі раз'юшаныя фанаты Helldivers 2, аказалася занадта моцнай. Sony не змагла яе праігнараваць. У выніку, у панядзелак кампанія вырашыла адмовіцца ад абавязковай прывязкі уліковых запісаў Steam і PlayStation Network для гульні. Цытата ад Sony. Прыхільнікі Helldivers, мы пачулі вашы меркаванні з нагоды апдейта з прывязкай аккаунтаў у Helldivers 2. Абнаўленне ад 6 мая, пасля якога тайтл пачаў бы патрабаваць звязаць уліковыя запісы ў новых гульцоў, а з 30 мая неабходнасць дайшла б і да ўсіх астатніх, выпускаць не будуць. Мы ўсё яшчэ разбіраемся, што лепш падыходзіць для карыстальнікаў ПК, і ваша зваротная сувязь аказалася неацэннай. Дзякуем вам за падтрымку Helldivers 2, мы будзем трымаць вас у курсе адносна далейшых планаў. Канец цытаты. Ці паспрабуе кампанія неяк інакш загнаць карыстальнікаў ПК ў свае PSN-сеткі, пакуль невядома, але адно ясна дакладна. Sony ляпнула велізарную пляму на сваю рэпутацыю, і адмыць яе, вярнуўшы давер ПК-шляхты, будзе вельмі цяжка. А пакуль геймеры адзначаюць перамогу. У соцсетках і на форумах людзі віншуюць адно аднаго. І цяпер пякельныя дэсантнікі паставілі перад сабой новую задачу – аперацыя «Уборка». Калі вы змянілі свой водгук у Steam на негатыўны, зараз яго варта змяніць назад на станоўчы. Маўляў, супольнасць узяла верх, а Arrowhead прарабіла выдатную працу, каб Helldivers 2 атрымалася асаблівай. Таму ўсё мусіць вярнуцца на свае месцы. Старонка Helldivers 2 даступна ў Беларусі, але ж усё яшчэ без цэннікаў. Нядаўна з'явіліся новыя падрабязнасці дапаўнення цень дрэва Эрт для Elden Ring.
У нас з'явіцца нейкая характарыстыка, якая дазваляе ўплываць на ўзровень складанасці. Новыя экіпіроўкі вельмі шмат, а вось пра працягласць праходжання DLC Міядзакі сказаць нічога не можа. Калісьці ён лічыў, што асноўная гульня патрабуе каля 30 гадзін на асноўную сюжэтную лінію, але потым выявіў, што ў рэальнасці гульцы марнуюць нашмат больш. Маўляў, распрацоўшчыкі занадта добра ведаюць уласны твор, таму арыентавацца на іх час праходжання не варта. DLC адкажа на некаторыя пытанні з асноўнага сюжэта, але не стане змяняць гісторыю базавай версіі. Акрамя таго, большасць NPC з дадатку гэта новыя персанажы, якія ў асноўным сюжэце не з'яўляюцца. Але ёсць шэраг герояў, з якімі гульцы не знаёмяцца асабіста. У такіх персанажаў падзеі з дапаўнення і асноўнай гульні могуць перасякацца. Напрыклад, DLC раскрые больш падрабязнасцяў аб Трыне і Мікеле, аб існаванні якіх гульцы ўжо ведаюць дзякуючы лору. У дапаўненні толькі адна канцоўка, хоць гульцам давядзецца прымаць розныя рашэнні. Для Elden Ring не збіраюцца выпускаць іншыя DLC, але магчыма гісторыю гульні падоўжаць у будучыні. Elden Ring Shadow of the Earth 3 выходзіць 20 чэрвеня, у Беларусі $26, Польшча 169 злотых. 4 мая па ўсім свеце адзначаецца неафіцыйны дзень зорных войнаў. У гонар свята выданне Game Informer апублікавала вялікі артыкул аб будучай Star Wars Outlaws. Журналіст пагаварыў з распрацоўшчыкамі, і мы выціснулі адтуль усю новую інфармацыю. Крочыць па пракладзенай дарожцы у Ubisoft Massive не хацелі. Замест гэтага студыя вырашыла пабудаваць гульню вакол унікальнай перспектывы, якая ўключае ў сябе зусім іншы набор персанажаў і па-іншаму уяўляе далёкую галактыку. Усе спецыялісты былі знаёмыя шляхамі джедаяў і паўстанцаў, аднак значна менш у сусвеце надавалася часу розным прахвостам. У выніку галоўнай гераіняй Star Wars Outlaws стала Кей Вэс, зладзейка родам з горада Канта-Байт з фільма «Зорныя войны. Апошнія джедаі». Аднак вырасла Кей не ў раскошным раёне з казіно і падромам, а ў яго працоўнай зоне. Менавіта там яна пачала зарабляць кішэннымі крадзяжамі, перш чым стаць паўнавартаснай зладзейкай. У яе зламаны нос і поўна шнараў, што кажа аб няпростым шляху дзяўчыны. Дзеянне Outlaws адбываецца ў прамежку паміж фільмамі «Імперыя наносіць зваротны ўдар» і «Вяртанне джедая». На гэты перыяд прыйшоўся росквіт арганізаванай злачыннасці. Для студыі было важна падтрымаць візуальны стыль класічнай трылогіі, таму дэвелоперы старанна вывучалі фільмы. Кей Вэс марыць пракруціць рабаванне стагоддзя, каб забяспечыць сабе сапраўдную свабоду і да канца жыцця ні ў чым не мець патрэбы. Аднак апошняя місія пайшла не па плане, пра што дзяўчына патрапіла ў спіс злачынцаў, якіх шукаюць. У выніку яна аказваецца на месяцы з назвай Тошара, дзе свае справы вядуць адразу некалькі злачынных кланаў. Star Wars Outlaws не стане расцягнутай RPG на 200 ці 300 гадзін, запэўнівае Ubisoft. Дэмаверсія стартавала ў сталіцы Тошары, калі што даруйце за націск, у горадзе Мірагана. Селішча гэта даволі кампактнае, але вельмі ажыўленае. Каманда не хацела ствараць горад, у якім лёгка заблукаць. У яго сэрцы, як і на іншых планетах, знаходзіцца канціна. Менавіта тут Кей будзе збіраць інфармацыю і прымаць заказы. У арсенале зладзейкі не толькі яе спрытныя пальчыкі, але і крукотка, бінокль, бластар і заколка-адмычка для адмыкання замкоў у выглядзе невялікай рытм гульні. Разам з гераіняй падарожнічае і звераня Меркаал па мянушцы Нікс. Па словах распрацоўшчыкаў, ён значна больш, чым проста гадаванец. Ён з'яўляецца неад'емнай часткай Кей і заўсёды гатовы дапамагчы, напрыклад, адцягнуць увагу ворагаў. Пазней да парачкі далучыцца андроід ND5, разам з якім яны будуць паглыбляцца ў свет крыміналу. Важным складнікам прыгоды стане сістэма рэпутацыі. Гераіні трэба выбудоўваць адносіны адразу з некалькімі сіндыкатамі. Можна на максімум развіцца з адной групоўкай ці ж імкнуцца збалансавацца паміж усімі бакамі. Калі Кей здолее пракруціць місію на тэрыторыі клана па-ціхаму, яе адносіны з ім не сапсуюцца. Але калі прыйшлося ўступіць у бойку ці зладзейка патрапіла ў аб'ектыў камеры назірання ў забароненай зоне, давер фракцыі да ВС знізіцца. Пры добрых жа адносінах пратаганістка зможа вольна наведаваць сховішчы злачынцаў, атаварвацца ў крэмах на іх тэрыторыях са зніжкамі і нават атрымліваць дапамогу ў адмысловых сітуацыях, накшталт канфліктаў з іншымі кланамі ці нават
нават з імперыяй. У Star Wars Outlaws гульцы сустрэнуць адразу некалькі знаёмых персанажаў накшталт Джабы Хата і Леді Кіры з кінастужкі Хан Соло «Зорныя войны гісторыі». Распрацоўшчык запэўніў, што кожная камеа будзе мець пад сабой сур'ёзную аснову. Герояў не будуць дадаваць проста дзеля фан-сервісу. Для перамяшчэння па шырокім свеце Ташары спатрэбіцца спідар, які выклікаецца націскам адной кнопкі. Па меркаванні журналіста Game Informer ён атрымаўся даволі зручным, хуткім і манёўраным. Падчас паездак Кей можа слухаць радыёперамовы, якія паказваюць на патэнцыйныя пункты цікавасці і актыўнасці. Аўтар выдання лічыць, што ў Star Wars Outlaws крыецца вялікі патэнцыял. Праект узяў найлепшае з іншых гульняў, а таксама ў сілах прапанаваць цэлую кучу гульнявых магчымасцяў і заняткаў. У ёй ёсць перастрэлкі, стэлс, даследаванне адкрытага свету, пакатушкі на спідарах і касмічныя бойкі. Star Wars Outlaws выйдзе 30 жніўня на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series, у тым ліку падпісцы Ubisoft+. Уладальнікі залатога або Ultimate выдання змогуць пачаць гуляць крыху раней, з 27 числа. З Беларусі набыць падаецца, што не атрымаецца, а ў Еўропе усе 70 еўра. Гэта мы, канешне, чакаем, але 70 еўра – гэта 70 еўра. The Forever Winter – гэта кааператыўны лутер-шутер, які намагаецца захапіць вас сваёй атмасферай індустрыяльнага пекла. Вы не суперсалдат, а змучаны небарака, для якога пражыць яшчэ адзін дзень – гэта ўжо перамога. Аўтары гульні выпусцілі геймплейны трэйлер, дзе можна і атмасферу адчуць, і на гульнявы працэс паглядзець, чамусьці з лагамі і фрызамі. Нагадаем, па сюжэце свет перажыў экалагічную катастрофу, пасля чаго на руінах цывілізацыі сталі ваяваць бязлітасныя штучнікі, аўтаматоны і гібрыды чалавека-машыны. У гэтай вайны два бакі, і вы не належыце ні аднаму з іх, пішуць распрацоўшчыкі. Кааператыўны геймплей у The Forever Winter з нюансам. Аўтары імкнуцца стварыць адчуванне загнанага пацука, таму бітвы тут складаныя і суровыя, ваяваць трэба не ў лоб, а хітрасцю. Дапамагае ў гэтым асаблівая дынамічная сістэма сутыкненняў, дзе ў ворагаў ёсць свае мэты і вядуцца гэтыя баі, падаецца, не абавязкова з вамі. The Forever Winter павінна выйсці калі-небудзь простым. Старонка ў Беларусі даступна. А цяпер пагаворым пра рэлізы гэтага тыдня. Вампірская выжывалка V-Rising рыхтуецца нарэшце выйсці з ранняга доступу на ПК, а пасля ў гэтым годзе з'явіцца і на PlayStation 5. Прычым разам з паўнавартасным рэлізам пройдзе красовер з сусветам Castlevania. За час знаходжання ў раннім доступе V-Rising налічыла больш за 4 мільёны гульцоў. З тым гульня заслужыла вельмі станоўчыя водгукі, у якіх хваляць жывы свет і разнастайнасць кантэнту, які можа зацягнуць на доўгія гадзіны. V-Rising пакіне ранні доступ на ПК 8 мая ў сераду. У Беларусі даступна за $16,5, Польшча 162 злотых. У Little Kitty Big City гульцам трэба будзе адвесці дадому кацяня, што заблукаў. Аднак гарэзлівая жывёліна зусім не спяшаецца вярнуцца назад, бо перад ёй велізарны разнастайны горад з кучай сюрпрызаў, сакрэтаў, сустрэч, заняткаў, смешных капелюшоў і патэнцыйных сяброў. Гульцы змогуць даследаваць горад у любым тэмпе, сустракаючыся з рознымі жывёламі і людзьмі, выконваючы заданні ці проста робячы вясёлы хаос. Прычым прыгода ў дзень рэліза адразу стане даступная падпісчыкам Xbox Game Pass. Little Kitty Big City выходзіць 9 мая ў чацвер на Xbox, Switch і ПК. Старонка Steam у Беларусі даступна. У доўгачаканай касмічнай стратэгіі Homeworld 3 гульцам трэба будзе кіраваць уласнымі флатылямі і змагацца, не забываючы дзейнічаць з розумам. Уладкоўваць засады, выкарыстоўваць разнастайнае асяроддзе і тактычныя манёўры. Рухаючыся па сюжэтнай кампаніі мы зможам пазнаць новую гісторыю, а яшчэ геймерам будзе даступны мультыплеерны рэжым з элементамі рагаліка. Працяг знакамітай серыі чакаем 13 мая ў наступны панядзелак на ПК. У Беларусі даступна за $40, Польшча 249 злотых. Дзякуй за увагу. Не забывайте націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі кантэнту і аўтара. Падпісвайцеся на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсарам з Патрэона YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік.
Усім дзякуй і да новых сустрэч.